Ой-ой-оечки, Бусличак, ну что с тобой не так? Ты навошта дзюбкай у миску с тестом улез? И ледь не перекулил яе? Ну, пробач, Надейка, я не специально. Мне просто захотелось убачить, что там у тебя такое смачное. Бусличак, ты что, голодный? Не, мне просто так цікаво стало. Так, Бусличак, здаецца, оттерла, а зараз я пойду пирогом займаться. А ты у кухню не ногой, добра? А то у меня репетиция не отрымается. Ха, добрый вечер, сябры. Хотя який он добрый. У кухню мне нельга. Вы сами чули. Да дядуля так само. И он по своим покойчику некие лямпочки расклал. Я на одну ледь не наступил. И он попросил меня не пойти. О, може я на мне казку почитаю? О, Рмау, привітання, дівчинки і хлопчики, салют, Буслик. о, добрый вечер, Рися. Буслик, ти куди собрався? Да Яни. Не треба зараз до яє ходить. Чому? Тому що яна занята. Вибирай собі у прихоженні. І Яна занятая. Може, тоді Тімича покличем з нами погулять? У Тімича важная справа. Ён на комп'ютері робить нейкий незвичайний салют. Просив його сьогодні не турбовать. Да что ж такое? Усім сьогодні не до мяне. Рмау, чому усім? Тому. У Надейки некая репетиция с тестом. У дядуля лямпочки по усім покойчику. У Тімича салют, а у Яни... Буслик, але я прийшла з тобою погулять. Ой, пробач, Рися, все правда. Дик що, гуляємо? Ці почитати тобі казку? Ой, не, дякую, Рисечка, але я не змогу засяродиться. Буду весь час думать, что за репетиция, навошта лямпочки, чому пригаження. О, здається, усі до чогось рихтуються, і тільки я не ведаю до чого. Рмау, не тільки ти, я так само не ведаю. Рися, а може ми дренно себе поводили, і тому у всіх одна з нейкая тайна? Да нормально мы себе поводили. Звичайно. Я вельмі много тренировалася, бо у мяне хутка спаборніцтвы. Ой, а я некалькі дзён хварэў. Але гэта не моя вина. Апранаўся я цёпла. Добрый вечер, мои гуделки-гляделки милые. Салют, Рмау. Надейка, даруй мне, калі ласка. Бусличак, гэта ты мне даруй. Я так расхвалявалася за свайго святочнага теста, што накрычала на цябе. Ой, да нічога страшнага. А з цестам усё ў парадку? У поўным. Заўтра зранку будзем ласавацца святочным пірагом па маім новым рэцэпце. Надейка, а растлумач, калі ласка, пра якое свята ты ўвесь час гаворыш? Як пра якое? Вы што, не адчулі яго? Водар! Ніякім святам, здаецца, не пахне. Пахне твоим пирогом. А яшчэ нейкім прыемным хваляваннем, быццам усе да чагосьці рыхтуюцца. Вядома, рыхтуюцца. Вы бачылі, які сёння дзень на календары? Звычайны дзень, аўторак. Звычайны, ды і незвычайны. Да ўсімі любімага свята засталося 2 тыдні. Надейка, ты гаворыш пра Новы год? Менавіта, Буслічак. Рмау, я за своими спортивными занятками и не заўважила, что полова снежня пройшла. А я хварэў, таму для мяне ўсе дні былі аднолькавыя. Ну, зараз мы з вами ўсё высветлілі. Можете далучацца да падрыхтоўкі. А не рана? Яшчэ 2 тыдні да свята. Зусім не рана, маленечкі. Пра Новы год кажуць, як сустрэнеш яго, так увесь год і пройдзе. Вось яно што, Рмау. Каб у нас увесь год былі смачныя пірагі, я рэпетірую, шукаю, што дадаць у цеста, як аздобіць святочны ласунак. Я зразумеў!
лямпачкі ў пакойчыку дзядулі гэта гірлянды. Ён правярае, каб яны працавалі як трэба. І святочны салют Цімыч рыхтуе ўжо, каб ён атрымаўся асаблівым. Усё так, маленькія. Справа ў тым, што свята пролятае вельмі хутка. Сапраўды, некалькі гадзін і Новы год прыйшоў, і наступнага цэлы год чакаць. Дык вось, каб падоўжыць святочныя адчуванні, Новы год можна рэпеціраваць. Геніяльна, Рмаў! Ой, мы таксама хочам далучыцца да рэпетыцыі свята. Дык калі ласка, маленькія. А што нам рабіць? Усе заняткі, здаецца, разабралі. Усе, ды не ўсе. Можаце, напрыклад, зрабіць навагоднія упрыгажэнні і павесіць іх на ёлку ці проста у пакойчыку. Ой, я ўмею выразаць прыгожыя папяровыя сняжынкі. Цудоўна, буслічак. А ў мяне ёсць цудоўныя шышкі. Я летам у лесе назбірала. Калі пафарбаваць іх залатым ці сярэбраным колерам, таксама атрымаецца па-навагодняму. Малайчынка, рысечка. Значыць, заўтра дзядуля будзе развешваць гірлянды, а мы упрыгожваць пакойчык. І каштаваць мой святочны пірог. І ў нас атрымаецца сапраўдная рэпетыцыя Новага года, Рмаў! Дзяўчынкі, ой, я пабег. Куды, маленечкі? Ой, як куды? Папярэдзіць усіх, што ў нас заўтра адбудзецца рэпетыцыя свята. Рмаў, буслік, ты заўтра яшчэ паспееш усіх папярэдзіць. Ну, добра. Але ў мяне ёсць іншая важная справа. Дзяўчынкі, вы пакуль дзеткам мульцік уключайце, а я хуценька вярнуся. Цікава, што ў малога за важная справа? Хутка даведаемся, рысечка. А зараз давай глядзець мультфільм. Ну як, дзяўчынкі, прыгожа я падрыхтаваўся да рэпетыцыі Новага году. Ой, буслічак, вельмі прыгожа. Табе пасуе. Ой, дзякуй. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Ой, мыем тварыкі і лапкі. Чысцім зубкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Рмаў. Каб убачыць самае цікавае перад святочныя сны. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі, мілыя. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, волшебный